Вот такая прихожесть. Зараз отведу вас на самую гору и покажу вам Копенгаген. Тут выход, там, где и уваход. Там мы порцию оглядальников чекаем и потом сами пойдем. Гэты анёлы надзвычайнага памеру. Гэта дзеткі большага памеру, чым людзі. Галовы анёлаў. Выглядае макабрычна. Крылы. Я налічыў толькі 4 званы. А вось некая канструкцыя, якая дазваляе на іх граць. Звычайная клавіатура. Тут прыгожа, але даволі холадна. Здаецца, што мы ўжо недалёка. Гэта не нашы званы. Тое, што выглядала як золата, звычайная жоўтая фарба. Потым будзе больш людзей. Ух ты! Вось гэта панарама. Тут можна гадзіну стаяць. Вот это серпантин, напевно, самое цікавое и пригожее. И для тех, у кого есть лег высоты, махчима, это будет самое невыносное. Заходь. Я там уже был. И что, я один там буду? Это уже конец пути. Тут вельми узко. Далее просто не пролезешь. Зараз адчуць всю вышыню. Што? Хто там наверсе? Хто кажа кс-кс-кс? Так. А. Гэта Андрэй з долу. Ну что, попробую зафиксовать у телефоне. Вот тут черга, а вон знакомитый мост. Попробую вам его повеличить. Не отрымывается. По щирости то, что бачу я, крышечку больше детализовано, чем телефон показывает. Яшчэ адна спроба зрабіць панараму. Там либо все выпотрошылі. Гэта былі нашы. І гэта апошняя пляцоўка, а потым мы ізноў схаваемся ў чреве гэтай царквы ці касцёла. Ці кірхі, ці кірке, кірке. Шо, ты зможаш знайсці свой гатэль. Вы не яшчэ адно поле. Здаецца, это дакладна футбольнае поле.
Ну, надзвичайний, просто надзвичайна панорама. Я в захопленні. Бачна двори. Ось там вітраки. До речі, ось гэты район християні. Гэта район, які хіпі захапілі яшчэ ў 70-х. І стварылі тут вялікі сквот на цэлую вось гэтую камуну християні. Здаецца, сюды нашы некстоповцы калісьці ездзілі. Трэба іх распытаць падрабязней. Ось тут я вчора быў, пакажу вам. Стена сапраўды пакрытая золатам. Золата мала. Але з долу выглядае, што яно просто золатое. Всё, пачынаем падарожжа ў дол. І пагналі всё, ізноў ў долу. Тут вельмі-вельмі стромкі такія прыступкі. Кончую здымки. На гэтым все. Напэўна, калі будзе небяспека пажару, ёсць такі рукаў. Гэта сама канструкцыя звана, і бачыце, такая вялізная супрацьвага. Каб ён мог спакойна функцыянаваць. Не ведаю, што гэта з каронай. Потым разбяруся. Сур'ёзная нейкая канструкцыя. Магчыма, гэта нейкі ліфт, каб здымаць званы туды на гару. Ці каралевскую нейкую сям'ю. Пабойшы занёлаў. Звярніце ўвагу, каб вы разумелі памер кожнага анёла большы за дарослага чалавека. Ну і вось, гэта ўжо ўсё хіба. Тут ўжо і цёпленька, і светленька, і бяспечненька. Тут показують фільмик, я його не глядів, у мене буде свій.